Планы на важную рэканструкцыю мае яшчэ адзін аб'ект в области, які тесна звязаны з адпачынкам і аздараўленнем. Магілёўскі філіял Белаэранавігацыі замовіў папярэдні праект пашырэння аэравакзала і залаў прылёта-вылета. Магілёўскі аэрапорт пабудаваны яшчэ ў 1971 годзе. Статус міжнароднага атрымаў у 1998. Для таго, каб прымаць вялікія самалёты, у новым стагоддзі спатрэбілася рэканструкцыя і капітальны рамонт узлётна-пасадачнай паласы. Сёння з Магілёва можна паляцець у Турцыю, Балгарыю і Егіпет. Напрыклад, 13 ліпеня самалёты паляцяць адразу ў трох гэтых накірунках. Палёты ў афрыканскую краіну з абласнога аэрапорта арганізавалі летась. Ужо было больш за 20 рэйсаў. Каб адпавядаць міжнародным стандартам і выконваць іншыя рэйсы, і плануюць пашырэнне аэравакзала. І тады ў Магілёве таксама з'явяцца магазіны беспошліннага гандлю.